Гэтая тэма, што мы павінны перастаць нарэшце баяцца, яна была асноўнай у Караткевіча. Ён і сам быў з тых пісьменнікаў, якія такое адчуванне на іх баяліся. Ён адзін з першых, хто актыўна выказаўся супраць меліярацыі. У сваім нарысе, у сваім эсэі нават вандроўным, прысвечаным падарожжу па Палесе ў канцы 60-х гадоў, «Званы ў прадонні азёр», так называўся гэты эсэй, які быў апублікаваны ў часопісе «Маладосць». Ён падкрэслена пазбягаў тэмаў, звязаных з правадырамі рэвалюцыі. І адзіны верш, які мы ведаем, «Ленін калыша дзіця», надрукаваны ў 60-м годзе ці не ў той жа «Маладосці», унікальны верш, дзе Ленін, слова «Ленін» ёсць у назве, але ў самім творы ніякай згадкі пра гэтага правадыра рэвалюцыі няма і ўвогуле. Караткевіч пасля свайго ўсё ж такі поспеху кнігі, той кнігі прозы, якую я вам паказваў, так, «Блакіт і золата дня», ён здаў у друк новую кнігу, якая павінна была зрабіць яго, сапраўды, яна павінна была быць трыумфам, таму што там мусіў быць надрукаваны раман «Леаніды не вернуцца да зямлі», альбо іншы варыянт «Нельга забыць» і «Дзікае паляванне караля Стаха», два яго класічныя творы, два яго шэдэўры. Але кніга гэтая была зарэзаная. За што? А за тое, што сказаў таварыш Хаткевіч, бо людзі там ізаляваныя ад калектыву і далёкія ад нашых сённяшніх ідэалаў. І мы, кажа Хаткевіч, абавязаны рашуча адмятаць усё дрэннае, нанасное, што пранікае ў нашу літаратуру, і па-таварыску клапатліва аберагаць літаратурную моладзь ад чужых нам уплываў. Канешне, у Караткевіча таксама павінны былі быць, калі верыць логіцы Хаткевіча, чужыя ўплывы. Гэта і ўплыў Конан Дойля, гэта і ўплыў і польскага дэтэктыву, гэта і ўплыў той жа французскай літаратуры, гэта ўплыў феадальных раманаў прыгодніцкіх. Але дзе ж тут светлыя ідэалы, пра якія казаў той жа Мікіта Сергеевіч, дзе апяванне цаліны, дзе апяванне нашых знаўцаў, якія вырошчваюць кукурузу, нашых партыйцаў. Гэтага няма. Ёсць нешта чужое, другое. Вось што Караткевіч не можа забыць. Таму кніга так затым і будзе называцца «Нельга забыць». Нельга забыць сваю гісторыю. Нельга забыць тое, што камуністы стараліся з нас выкінуць, нашу гісторыю до 1917 года. Нарэшце, кніга гэтая, якую рассыпалі ўжо ў наборы і пастараліся ў гэтым некаторыя крытыкі, пра якіх я сёння раскажу, яна ўсё ж выйшла ў 1982 годзе. Выйшла стараннямі тагачаснага дырэктара мастацкай літаратуры Дубянецкага. Это быў адзін з самых смелых беларускіх людзей, які прабіваў крамольныя творы, якія да гэтага выкідывала цэнзура, які дапамагаў і Васілю Быкаву, які вельмі моцна спрыяў Караткевічу і на свой страх і рызыку уключыў у план гэтую кнігу «Нельга забыць» з вельмі вялікім тыражом. І калі яна выйшла ў канцы 82 года, то тагачасны партыйны функцыянер Дзялец прыйшоў на паседжанне рэдакцыі і проста крычаў, як вы маглі дапусціць друкаванне гэтага шкоднага твора. Каб не смеласць Дубянецкага, дык «Нельга забыць» выйшла б, магчыма, толькі б 90-е гады ці ў канцы 80-х. Хрушчоў у 63 годзе стварыў тую небяспечную сітуацыю, калі беларуская інтэлігенцыя, ды і не толькі беларуская інтэлігенцыя, рэальна напалохалася, падумаўшы, што нішто не замінае чалавеку, які актыўна працаваў пры Сталіне і удзельнічаў у рэпрэсіях, тым ліку, нішто не замінае вярнуць той сталінскі курс 30-х гадоў. І вот у гэты самы час Караткевіч хоча, каб асобнай кніжкай выйшлі «Леаніды не вернуцца да зямлі», пра яго каханне ў Кіеве, пра яго развагі, пра культ асобы, дзе ён асуджае культ асобы, дзе павінна была быць надрукавана наша першая дэтэктыўная гістарычная аповесць «Дзікае паляванне». Это быў абсалютна не той час. Абсалютна, каб это калі з 50-х яшчэ магчыма. Але 63-й это быў вельмі востры перыяд. Яшчэ 26.02 у газеце «Літаратура і мастацтва» друкуецца урывачак.
дзе яшчэ здаецца, што кніга будзе, і пішуць, што у новую кнігу Караткевіча «Леаніды не вернуцца да зямлі» уваходзіць аднайменны раман, які друкаваўся ў полымі пад назвай «Нельга забыць», і невядома яшчэ чытачу аповесць «Дзікае паляванне караля Стаха». Ніжэй мы змяшчаем 2 раздзелы з новай аповесці Караткевіча. Яшчэ была ілюзія, што, магчыма, гэта ўсё выйдзе. Затым ілюзія развеялася, і наступила абсалютная такая вось небяспека, што на гэтым творчасць Караткевіча можа і завяршыцца. Альбо ты будзеш падпарадковвацца правілам і выказвацца так, як трэба выказвацца, і пісаць пра тое, што хоча партыя. Карацей, быць сярэднестатыстычным пісьменнікам. Бо я нагадаю, што 80% нашых цудоўных літаратараў вымушаны былі хаця б па 2-3 вершы ў год скласці, прысвечаныя Маскве, і партыі, і Леніну, і шмат каму яшчэ. Таму што такія правілы гульні. Не напішаш, не надрукуюць. Не напішаш, не будзе ў цябе ніякага росту, нават творчага, таму што не будзе кнігі, альбо цябе будуць вечна заціскаваць. І вось Караткевіч апынуўся на такім раздарожжы. Што рабіць? Дапамагае яму цудоўны Пімен Панченка, адзін з лепшых беларускіх паэтаў, смелы чалавек і рэдактар часопіса «Маладосць». У 64 годзе, у мяне тут памылкова напісаны 65-й, не звяртайце ўвагу, у 64 годзе ён прымае рашэнне надрукаваць цалкам аповесць «Дзікае паляванне караля Стаха». І з верасня па самы канец, па снежань 64-го, гэтая аповесць з ілюстрацыямі Анатолія Волкова з'явілася не толькі ў Менску. Часопіс выпісывалі многія аматары літаратуры, ад Брэста да Полацка, ад Мікашевіч да Віцебска. І калі да гэтага часопіс «Маладосць» перажываў не лепшыя часы, калі верыць супрацоўніку Асіпенку, то цяпер, дзякуючы гэтай дынамічнай рэчы, часопіс кралі з бібліятэк. Часопіс па ўспамінах Уладзіміра Някляева вымалі з паштовых скрыняў. Пачынаючы з 10-го нумара, з гэтага вось 10-го нумара, часопіс было не дастаць, таму што Караткевіч казаў тое, што ніхто не паказваў. З іншага боку, вельмі складаны перыяд, калі вось такія вось герцовічы актывізаваліся і пачалі выконваць задачу спецслужбаў. А задача была маральна знішчыць Караткевіча, маральна зламаць, прымусіць яго ці знікнуць з літаратурнага далягляду, ці стаць такім жа вось вінцікам у сістэме. І далей ён пачынае пляжыць Караткевіча менавіта за твор «Леаніды не вернуцца да зямлі». І дзякуючы двухколькасці гэтай рэцэнзіі кніга гэтая і не выйдзе. Тады у друк она будзе рассыпаная, Герцовіч пастараецца. А затым, калі з'явіцца ўжо якія завуць, часопісная публікацыя «Дзікага палявання», Герцовіч ізноў актывізуецца, і будзе на гэты раз пляжыць і гэты твор, і наступны шэдэўр Караткевіча «Каласы пад сярпом тваім», якія выйдуць ужо ў часопісе «Полымя» у самым пачатку 65-го года. Таму глядзіце, з аднаго боку, у Караткевіча вельмі такі, можна сказаць, шчаслівы перыяд. У канцы 64-го уся савецкая Беларусь чытае «Дзікае паляванне караля Стаха» і прыходзіць у абсалютную эйфарыю і радасць, што ў нас і такое, аказваецца, і дэтэктыўнае, і цікавае, так? А праз месяц, які з лютага, калі не памыляюся, 65-го года, цяпер ужо ў Полымі з'яўляецца «Каласы пад сярпом тваім», эпас пра беларусаў-арыстакратаў, якія змагаюцца супраць расійскай імперыі, змагаюцца за сваю свабоду, за сваю незалежнасць. Гэта ўсё у адзін гэты перыяд. І, конечно, імя Караткевіча сярод моладзі, сярод нацыянальнай свядомай інтэлігенцыі, сярод аматараў проста добрага дэтэктыва ці добрага гістарычнага рамана, імя гэта становіцца культавым у гэты перыяд, 64 па 65 год. І ў гэты перыяд актыўна пачынаецца паляванне Якава Герцовіча на яго. Але, конечно ж, з'яўляліся і тыя, хто дапамагаў. Гэта Алесь Адамовіч. І ў адным з сваіх выступленняў за 6 кастрычніка 65-го года Адамовіч казаў, што вельмі важна для кожнага маладога пісьменніка знайсці тое, што знайшоў Уладзімір Караткевіч. Ён узяўся за справу, якую не рабіў ніхто да яго. Узяў матэрыял нашай гісторыі і зрабіў яго прадметам мастацтва.
Вось, такая падтрымка была вельмі важная. Караткевіча падтрымліваў Адамович, Васіль Быкаў, Геннадзь Кісялёў. У яго былі сябры, але і ворагі былі вельмі і вельмі моцнымі. «Каласы пад сярпом тваім» – культавая рэч, якая пакуль не з'явіла свайго кінематаграфічнага выяўлення, але былі радыёпастаноўкі. Быў вельмі цікавы спектакль Валерыя Анісенкі «Каласы пад сярпом тваім», пастаўлены ў 2008 годзе ў Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі. Былі спробы іншыя, іншыя спробы мастацкага пераасэнсавання гэтага твора. Было шмат перакладаў. Это адзін з самых любімых романаў у прыхільнікаў Караткевіча. Першыя раздзелы з'явіліся яшчэ ў пачатку 1963 года пад назвай «Студзеньскім цёмным світаннем». Але ў 1963-м ён толькі прыступаў да больш актыўнай працы над гэтым творам. Сама праца заняла перыяд з 1962 па 1964. І працаваў ён не на адным нейкім месцы. Это вот у романе героі вандравалі. Былі і ў Маскве, і ў Пецярбурзе, і па вёсках, гарадах Беларусі ездзілі, ў Вільні, і ў Менску, дзе яны толькі не былі, так? І Уладзімір Семёнович пісаў гэта у Рагачове, у Оршы, у Менску, у Каралішчавічах, у Чэлябінску, дзе жыла яго старэйшая сястра, ось, у віленскіх архівах. Вось. Паводле даследчыка творчасці Караткевіча Сергея Шапрана, скончыўшы вышэйшыя літаратурныя курсы, а затым і сцэнарныя, з Масквы Караткевіч вярнуўся з намерам засесці за працу над раманам «Каласы пад сярпом тваім». Ён казаў, што ідэя напісаць пра паўстанне ўзнікла яшчэ ў 50-х гадах, калі ён вучыўся ў Кіеўскім універсітэце. Але тады яшчэ, як мы памятаем, Караткевіч дакладна не ведаў, кім ён хоча быць. Ці ён хоча быць вучоным і зарабіць не столькі раман, колькі такое гістарычнае даследаванне той эпохі. Ці ён хоча быць паэтам і напісаць паэму гістарычную пра гэты перыяд. Ці можа быць драматургам, і гэта будзе п'еса. Альбо празаікам, і гэта будзе наш першы эпічны гістарычны раман. Вось. Пачаў ён яго пісаць у пачатку жніўня 59 года на Рагачоўшчыне, а затым з 62 года з канца красавіка ён актыўна вяртаецца да гэтага твора. І тут цікавы момант. Ён у анатацыі піша значна па сюжэту далей, чымся гэта ёсць у гатовым рамане. Выйшла 2 кнігі, так? І ў першай кнізе нам расказваецца пра дзяцінства Алеся Загорскага і пра тое, як ён у 50-х годах гартуецца, ператвараецца ў такога мужнага воіна, такога самурая, які нічога не баіцца, які умее і біцца, і скакаць на канях, і ведае замежныя мовы, і ўсё ён ведае, проста ідэальны чалавек. А ў другой частцы кнігі ён ужо, пасябраваўшы з Кастусём Каліноўскім, ужо рыхтуюць паўстанне. На гэтым все, шмат кропкі. Трэцяй часткі само паўстанне і 4-я частка разгром не было і няма. Ёсць шмат легендаў, куды гэта все дзелася. Адныя казалі, што ён напісаў, але злодзеі скралі з яго кватэры летам 82-го года. Іншыя казалі, што он так і не змог гэта напісаць. І я схільны лічыць, што Караткевіч, які пісаў гэту анатацыю, у яго яшчэ не было, конечно, створана 3-й, 4-й часткі. Ён, магчыма, думаў завяршыць усё такой трагічнай нотай разгромам паўстання. Але чым больш ён азіраўся навокал, чым больш ён прыслухоўваўся да таго, што кажа Нікіта Сергеевич Хрушчоў, што трэба вярнуць Сталіна, так, у нейкім сэнсе гэтага слова. Чым больш ён бачыў, як расце ўплыў спецслужбаў, як актывізуюцца розныя герцовічы, тым больш ён разумеў, што жыццё наша зараз трагічнае, для беларусаў страшнае. І нельга, каб такое паўтаралася ў літаратуры. Літаратура павінна даваць надзею. І Караткевіч, гэта цудоўна усвядоміўшы, абмежаваўся падрыхтоўкай да паўстання. Ён не хацеў забіваць сваіх герояў. Мой бацька згадаваў, што ехаў ён у Маскве і глядзеў, як таксіст чытае, конечно, у перакладзе «Каласы пад сярпом тваім», маскоўскі таксіст у канцы 70-х гадоў. І вялікае задавальненне ад гэтага рамана атрымліваў. У гэтую хрушчовачку ён адразу перавозіць сваю маму. Бацька ўжо памёр у канцы 50-х, і мама будзе з ім да канца сваіх дзён. Маму ён любіў, цаніў, яна яму актыўна дапамагала ў працы над «Каласамі». Яна
яшчэ выпускніца царскай гімназіі, яна ведала французскую мову, а героі Караткевіча беларусы па-французску часта гаварылі, а то як жа. Не толькі ж талстовскім персанажам па-французску гаварыць, і беларусы могуць, і яна яму гэтыя французскія фразы казала, каментавала і ўстаўляла. І вось з другога нумара «Полымя», люты 65-го, рэдактарам быў Максім Танк, ён пачынае друкаваць «Каласы пад сярпом тваім». 3, 4, 5, 6 нумар, усё гэта там было. Гэта публікавалася, людзі зачытываліся, Караткевіч ці не самы папулярны пісьменнік. У 65-м годзе з ім мог па папулярнасці спаборнічаць, відаць, што Васіль Быкаў, я думаю, Іван Мелеш. У кастрычніку 65-го аўтар прапануе раман выдавецтва «Беларусь». 2 гады раман там ляжыць. На «Каласы» пішуць адну за другой адмоўныя рэцэнзіі. І калі Караткевіч разумее, што проста ненармальная сітуацыя атрымліваецца, таму што, глядзіце, перад гэтым у яго павінна было ў 63-м годзе выйсці кніга «Леаніды не вернуцца да зямлі». Кніга паляжала ў выдавецтве, і яе рассыпалі. Наступная рукапіс, гэта у 65-м годзе «Каласы», таксама могуць рассыпацца. Калі будуць 2 запар няўдачы, значыцца ўсё, на кар'еры пісьменніка можна ставіць крыж. Трэцяй спробы ўжо ў цябе не будзе. І гледзячы на тое, што меркаванне так раздзялілася, можна сказаць, што 70% за Караткевіча, а астатнія крытыкавалі, тым не менш выдавецтва так на это ўсё глядзела спакойна і сказала вельмі, і прадстаўнікі выдавецтва сказалі вельмі спакойна: хай Караткевіч у сваім рамане зробіць рэмаркі, папрацуе з рэдактарам, і тады, магчыма, пасля гэтых правак, пасля ўсяго, мы гэта і публікуем. Як вы ведаеце, Караткевіч узвіўся, сказаў: ні крапкі там, ні коскі не зрушу. Але сябры яму сказалі: да пачакай ты, давай зробім хітрэй. Спяша яму дапамагаў Максім Лужанін, знаны пісьменнік, празаік, ахвяра сталінскіх рэпрэсій, сакратар Якуба Коласа ў 50-х годах, які ўзяўся рэдагаваць гэты раман. Караткевіч яму ўсім ківаў, казаў: так, добра, а затым усё рэдагаванае Лужаніным сцёр. Лужанін разлаваўся, напісаў рэцэнзію там, як палова гэтага рамана па аб'ёму, і дзе сказаў, груба кажучы, што Караткевіч не мае рацыі. І тут, дзякаваць Богу, з'явіўся Адам Мальдзіс, адзін з лепшых сяброў Караткевіча. І Адам Мальдзіс сказаў: давай будь хітрэйшым, скажы выдавецтву, што ты пагаджаешся, што ў цябе будзе свой рэдактар, што ты ўсё паправіш, што ты ўсё выкінеш. Давай працуй, дуры іх. І пачаўся гэты працэс. Караткевіч разам з Мальдзісам, разам з іншымі сваімі сябрамі засеў за рэдагаванне. Нешта другараднае яны выкідалі. Дзесьці на самай справе знаходзілі нават цікавейшы вобраз. Дзесьці пісалі не ў лоб, а па-за радкамі угадывалася тая магутная метафора, якая раней выглядала, можа быць, там больш плакатнай. І неўзабаве Караткевіч увайшоў у азарт, увайшоў у гарт, яму это ўсё нават спадабалася. Вось, і ён лічыў, што раман нават становіцца лепшым, нават становіцца цікавейшым. Вось. А затым неўзабаве, это ў маі 67-го года, ён з сябрамі засеў за стол, вось, і пачаў актыўна працаваць. Мальдзіс яму вельмі моцна дапамагаў. А затым Рыгор Барадулін, вядомы паэт, падкінуў такую думку, што давайце, Мальдзіс, зрабі інтэрв'ю з аўтарам у літаратуры і мастацтве 10 ліпеня, хай выйдзе гэты нумар, дзе ты раскажаш, як Караткевіч працуе, як ён прыслухоўваецца да аўтараў, пакажыце его такім правільным, лаяльным, што ўсё як мае быць, зрабіце такую рэкламу Караткевічу, а з іншага боку пакажыце, што ён не такі ўжо ўпарты, што ўсё яго як мае быць. І сапраўды з'яўляецца, праўда, 21 ліпеня 67-го года, вельмі цікавае інтэрв'ю «Каласы з Цаліны». А дапамога Мальдзіса сапраўды паспрыяла. Раман выйшаў, і гэта ў канцы 60-х была найвялікшая перамога Владзіміра Караткевіча. У Караткевіча былі сябры. І вось бачыце, гэта фотаздымак канца 70-х, дзе побач з ім і Алесь Марачкін,
і Яўген Кулік, аўтар эталону герба пагоня, і Леанід Шчамялёў, і Уладзімір Басалыга, і Мікола Купава, які таксама нарадзіўся ў Оршы і нямала зрабіў ілюстрацыі да твораў Караткевіча. Тут вы бачыце яго разам з Валентинам Ждановічам, фотографам, і Пётрам Драчовым. Караткевіч быў, як я казаў, таксама і вечны вандроўнік. Ён любіў, яго героі заўсёды вандравалі, так? І дзе яны толькі не былі. Ён сам любіў ездзіць у паходы, і калі знаёміўся з якой-небудзь дзяўчынай, прапаноўваў ёй не пайсці ў дарагі рэстаран, хаця і гэта было, а прапаноўваў ёй романтычную вандроўку па Беларусі, па замках, па касцёлах, па іншых такіх цікавостках. І ягоныя верныя сябры, Ждановіч і Драчоў, ён з імі неаднойчы вандраваў. Першая была знакамітая вандроўка, гэта па Палессю ў канцы 60-х, пра якое я казаў. А наступная, таксама вядомая, яна ўжо мела такое больш такі трагічны флёр. Бо гэта быў апошні год яго жыцця, гэта быў 84-й год, гэта быў час, калі ён ужо хварэў, гэта быў перыяд, калі здароўе яго пакідала, калі памерла яго жонка, якая ў 70-е гады, ўсе 70-е, пачатак 80-х, так была яму як маці, як сястра, як лепшы сябар, якая апякала яго, рабіла яго жыццё ў гэтым свеце як бы лягчэйшым. Это быў час, калі ўжо маці памерла, калі ён адчуваўся абсалютна адзінокім, сябры яго не кінулі і прапанавалі яму вандроўку ізноў жа па Палессю. Калі ты вывучаеш беларускую літаратуру і ще нічога пра яе не ведаеш, то менавіта творы Караткевіча – гэта той партал, які адкрывае перад табой дзверы на ўсё хараство нашага прыгожага пісьменства. Такі быў чалавек, які зрабіў немагчымае. Немагчымае – гэта для мяне прымусіць масавага чытача, якому не цікава сваё, якому звычней чытаць па-расейску, прымусіць палюбіць сваё, прымусіць перайсці на беларускую мову, прымусіць чакаць з нецярпеннем, што далей напіша Караткевіч. Это калі мой бацька прапісваўся ў кватэры Караткевіча, то адзін там міліцыянер сказаў: «А што новае пішет Караткевіч?» Міліцыя яго чытала, пашпартысткі чыталі, калгаснікі чыталі, бібліятэкары чыталі, партыйныя чыноўнікі чыталі, яго любілі. І гэта было вельмі важна. І хаця пры жыцці ў яго не было там вялікіх узнагарод, ён не стаў народным, але ён быў па-сапраўднаму народным пісьменнікам. Таму Караткевіч – гэта той творца, які заўсёды застанецца з намі.